Ад прадзедаў спакон вякоў мне засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай. Аб ёй мне баяць казкі сны весеннія праталіны. І лесу шелест верасны, і ў полі дупа палены. Аб ёй мне будзець успамін, на ліпе бусел клёкатам, і той стары амшылы тын, што лёг ля вёсак покатам, і тое нуднае ягнят, бляяны зоў на пасбішчы, і крык вароніных грамад на могілкавым кладзьбішчы. І ў белы дзень, і ў чорную ноч я ўсцяж раблю